Гэтае відэо мусіла пачынацца не так. Вон 60 ехать. Я камеру же. Ну так много градусов запишем. Там, где все 120 едут. Ну, блядь, Карина, ну ты реально нормальным это лічиш? Але ось горные козочки. Сам рэч, вось парковка. Там машинка. Там маяк. Тут забаронены ўваход, але мы ўсё адно пойдем. С таким ветром нічога не чутно, але мы приехали на самую заходнюю кропку Европы, у Португалии. Дакладней на пляж, які тут побач. Конец сувязі. Ад паркоўкі да пляжа вядзе сцяжынка. Усе маршруты пазначаныя спецыяльнымі значкамі, так што згубіцца складана. Малинка, сцяжынка на березе океана. Звычайны шпацыр у Португалии з маленькай акалічнасцю. Вось з таким видом. До рэчы, мне здаецца, это пеніш уже можа быць бачна. Маячок трошку. Шлях не вельмі просты, як вам сказаць. Ну, хаця вон людзі і ў такім абутку ідуць і нічога. Ужо падбіраемся да самай прыгажосці. Па дарозе можна пабачыць шмат прыгожых і незвычайных раслінак. Медытацыя, калі б тут можна было прысесці, можна было б прысесці. Смецце, конечно, таксама маем пісаць. Беларусы. Беларусы ідуць хайк і вяртаюцца са смецця. З чужых і сваіх. Ё-моё, тут помойка! Йоу! Жах, ну як? Ну, люди, ну што з вами не так? Ставце падабайкі, цісніце за маю аператарскую складаную працу. У нас есть пакет. У нас немного на стыку заплечнікі. Я зачепилась. Ой, жах. До рэчы, цікава, што калі жылі ў Кракаве, то наш бліжэйшы хайк быў в Закапанах, у польскіх гарах. Где-то вот гадзіну трэба было ехаць ад Кракава на машынке. Зараз таксама мы гадзіну на машынке ад'ехалі ад дома. І вось такі пляжны хайк, можна сказаць. У гэтай зоне шмат розных маршрутаў, і на ростанях можна адразу абраць сцяжынку, якая вядзе ўніз да пляжа, а можна ўскараскацца куды павышэй, на аглядальную пляцовачку, каб зацаніць гэты краявід з усіх бакоў. І зразумела, што мы абралі другі варыянт. Якасць. Як уражанні? Ачмурен. Ось такі бізнес. Открываем кропачку, кіёск, хутка смачна. Просто нават калі нічога не прадаць, то просто правесці
цэлы працоўны дзень, так скажем, з такім відам, я лічу няблага. Іншая справа, канешне, данесці сюды халадзільнік, які бы ахалоджваў усе напоі. Но гэта дробязі, я лічу. Пасля таго, як галерэя айфона запоўнілася здымачкамі з неверагоднымі краявідамі, можна пачынаць спуск ужо менавіта на пляж. Купальник это на наступный раз. Хвалі моцныя, але можна было бы купальнік захваціць. Рысы, португальская версія. Ну, зразумела. Спуск на пляж атрымаўся не з самых простых, таму напрыканцы пераможны танец. Канцавы прыпынак. Які пляж? Пляж Урса. Що знімати? Няма тапачек. Не самая відавочная рэч, асабліва для тых, хто бываў толькі на моры і ніколі не быў на акіяне. Гэта прылівы і адлівы, таму перад наведваннем гэтага пляжа мы праверылі расклад прыліваў і адліваў, каб прыйсці і голымі ножкамі пахадзіць па пясочку. А то можа здарыцца і такое, што пляжа ўвогуле няма, калі прыліў вялікі, высокі. Лёгкая эротика. А першапачаткова дастала, хацела сняць вось такія ракушкі, якія прылеплены да каменчыка, і такіх тут багата. А ў выніку у нас вось такой пасажырчык міленькі. Вось, карацей, вот такое, насамрэч, я ніколі нідзе не бачыла, на колькіх пляжах я была, на марскіх, у Грэцыі, там, у Іспаніі, всюды. Вось только тут в Португалії ось такі малюскі, якія жывуць на камні, атрымліваецца. І ось такіх тут вельмі шмат. Ось. Так вельмі цікава выглядае, що яны ось все прилеплены, но калі захацець, то можна атадраць, яны так не плотненько, троху варушацца. Ну гэта віды, ё-маё! Калі ваша субота выглядае не так, то спачуваю. І зычу вам пахутчэй гэта пабачыць. Працягваем хвілінку ў свеце жывёлаў, але ў гэты раз гэта ўжо дохлая жывёлка, але і добра, таму што гэта, калі я не памыляюся, называецца медузка, партугальскі караблік. Яна вельмі небяспечная, атрутная, по-мойму, нават да смяротных выпадкаў. І вось яна такая маленькая, але вось гэтыя тыпу жальцы, шчупальцы, як сказаць, яны ў яе вельмі доўгія, там па некалькі метраў могуць быць, так што раптоўна хтосьці збіраецца ў Партугалію, то вось будьце асцярожныя. Не раю вам сустрэць вось такую жыўцом, пакуль будзеце плаваць. Але пакуль што я такія толькі бачыла, вось калі іх выносіла ўжо мёртвых на бераг. Ось так. Усё прыгожа. Але там, дзе прыгажосць, там вельмі часта хаваецца і небяспека. Просто вось знайшлі лакацыю. Чакаем паздымаць рилсик на, не ведаю, рилсик, сторис на телефон. Ужо 10 хвілін, напэўна, таму што просто нон-стоп ходят люди, и всем просто туда трэба вось просто сходить и сфоткать. Нам трэба прям видосик. Таму чакаем свою чаргу.
все, што вы бачылі перад гэтым, усе гэтыя прыгоды былі дзеля адной мэты, каб вайбова, атмасферна паабедаць. Што мы зараз і будзем рабіць нарэшце. Обед, смачный обед, солодкий на смак. Заўсёды самы смачны абед залежыць не ад таго, што ты еш, а з якім відам ты гэта робіш. Я так лічу. Некалькі парадаў для тых, хто, магчыма, збярэцца таксама сюды прыехаць. Мы ехалі на машыне, але можна прыехаць і на грамадскім транспарце. Але з Лісабона это не так-то проста. Спачатку, таму што трэба ехаць на электрычкі, потым перасаджвацца на аўтобус. Але гэта рэальна. Нашы знаёмыя так ездзілі. Але рыхтуйцеся да доўгай дарогі, калі так. Да, дарогу на сам пляж вы бачылі, лепш не паўтарайце за дзяўчатамі, якія думалі, што яны едуць на пляж, як я зразумела, таму яны былі ў тапачках, у сланцах. Гэтага, конечно, лепш не рабіць. Але адначасова з тым трэба браць нешта пляжнае, таму што тут людзі ёсць з парасонамі, якія сядзяць. Да. Так што магу параіць красоўкі, вельмі шмат SPF-а, і падчас хайку, і зараз асабліва падчас ужо адпачынку і чіла на пляжы. Да, і вось што-небудзь смачненькае, таму што хайк туды, потым хайк абратна, гэта шмат сіл. І што яшчэ? Для тых, хто будзе ехаць на машыне, асцярожна з'язджайце з дарогі і паркуйце, бо у нас машынка, ну не сказаць, што супер маленькая, але і не джип 4x4, зразумела. І мы там троху цірануліся дном або штосьці. Ну, візуальна все добра, і я спадзяюся, думаю, што все добра. Але такія перапады вышыні, нейкія каменчыкі, валунчыкі. Вось, для тых, хто першы раз, то мае сэнс сумясціць паездку на Каба-да-Рока. Мыс Рока, самая заходняя кропка Еўропы. І сюды, таму што гэта літаральна, калі вы ўжо на машыне, альбо нават не на машыне, калі вы прыехалі нават на аўтобусе, то вось схадзіць туды на маяк на Каба-да-Рока і на сам вось Каба-да-Рока, вось гэтая кропка, і потым прыйсці сюды, гэта літаральна, не ведаю, 5 хвілін, напэўна, пешу. Ну, 10, ладно, пешу. Машынай 1 хвіліна. З той паркоўкі на гэтую паркоўку. Вось. Ну, альбо можете зрабіць, як мы, прысвяціць першую паездку Каба-да-Рока і другую вось такому пляжнаму адпачыначку. Cheers!